юбилярами. Нет, с юбилярами. Что, еще раз? Дай ему так, своим кругом. Вы сегодня Офицеры. сказали, что надо быстро, поэтому Офицеры. мы уже в Фейсбуке вот прямо Нормально? Или нет? Надо и еще один призыв. Я не тунеядец. И второй. Мы не Дзень добры. У эфіры Радыё Свабода, з вамі Галіна Бакунчык. У гэтыя хвіліны мы распачынаем прамую трансляцыю з прэсавай канферэнцыі, якую праводзяць лідары шэрагу палітычных партый і грамадскіх арганізацый пра магчымасць правядзення ў Мінску акцыі супраць адмены прэзідэнцкага дэкрэту нумар 3 аб сацыяльным утрыманстве. Пры канцы года каля 400 тысяч грамадзянаў краіны атрымалі паведамленні з падаткавых інспекцый пра патрэбу сплаціць 360 рублёў на беспрацоўе. Для многіх людзей гэтае паведамленне стала непад'емным маральным і матэрыяльным цяжарам. Вельмі многія людзі не могуць сплаціць гэты падатак з прычыны таго, што не могуць уладкавацца на працу. З рэгіёнаў краіны прыходзяць паведамленні, што людзі нават сводзяць рахункі з жыццём. Некалькі дзён лідары Аб'яднанай грамадзянскай партыі у розных гарадах краіны збіраюць подпісы за адмену гэтага дэкрэта. Людзі ахвотна ставяць свае подпісы, збіраюцца подпісы ў сацыяльных сетках інтэрнэт. І зараз на гэтай прэсавай канферэнцыі гаворка пойдзе пра магчымасць правядзення вулічнай акцыі за адмену гэтага дэкрэта. Калі ласка, заставайцеся з намі і сачыце за правядзеннем гэтай акцыі. Громко, но будет правильно сказано. Народ не тунеядец. Ну не может быть хозяин тунеядцем. Ведь по Конституции кто хозяин? Народ. Раз народ хозяин, значит, он не может быть тунеядцем. А чиновник — наемный менеджер. Так. А вот менеджер может быть тунеядцем. А менеджер может. А главный чиновник? И именно, знаете, это они А главный социальные чиновник интервенции может тунеядцем? на шее сидят. Так он и есть главный. Да. В Британии Катерину Кембриджскую называют китайцем, потому что она в сравнении с королевой меньше бывает на громадских мероприятиях. То есть, что ей двое детей под увагу не берется. У нас про Миколу так не скажешь. Все, есть Королевич. Ну что, нас просили сказать, что за 2 хвіліны. Пачатак? Таму мы а, ужо ў эфіры, кажуць. Ой, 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 ой. Сергей постригся. А пранах его кладите. Азначаем, які прыгожы Сяржук Каралевіч. Постригся. Убрился. Геннадзь, а ты з намі ці па той бок? С нами. Ясна. Добры дзень, шаноўныя. Иди сюда, иди. Ну, Пачынаем супольную працу. Дзякуй журналістам, якія знайшлі час і цікавасць да прэсавай канферэнцыі. Пачынаем з таго, што кажам: маршам не тунеядцаў быць. Я агучыў зараз афіцыйную назву тых акцый, якія будуць ладзіцца сіламі не толькі тых, хто ўвайшоў у аргкамітэт, але і, мы спадзяёмся, тысячамі і тысячамі грамадзян Беларусі, якія сёння не ўваходзяць ніякія арганізаваныя структуры, але маюць такое ж, як і ў нас, стаўленне да дзеянняў беларускіх уладаў, маецца на ўвазе дэкрэт аб так званых нетунеядцаў. Таму просьба для прэсы зафіксаваць вот гэтая назва, і она будзе «Марш нетунеядцаў». Менавіта «Марш нетунеядцаў». Нетунеядзец — гэта такая новая общнасць беларусаў, якія насамрэч законапаслухмяныя, якія выконваюць дзеючае заканадаўства, якія хочуць жыць у цывілізаванай краіне, дзе выконваецца канстытуцыя, дзе паважаюцца іх правы. На сённяшні дзень у фармаце аргкамітэта працуюць 9 арганізацый, і яны заяўляюць сваю палітычную волю працаваць супольна і далей. Не ўсе прадстаўнікі прысутнічаюць, але мы сёння маем паўнамоцтва гаварыць ад імя 9 арганізацый. Другое. Маршы нетунеядцаў будуць прывязаны не толькі да сталіцы, яны будуць праходзіць і ў рэгіёнах. Мае калегі асобна скажуць пра гэта. У нас ужо ёсць некалькі рэгіёнаў, якія маюць дату правядзення марша нетунеядцаў. Гэта будзе старт. Што датычыць Менску, то дата застаецца, якая была прынята на першым паседжанні аргкамітэта. Гэта 15 сакавіка, дзень Канстытуцыі, і матывацыя, чаму менавіта, дасць той чалавек, які падпісваў Канстытуцыю, Мечыслаў Іванавіч, такое рашэнне прынята. У наступны панядзелак заяўнікі ад арганізацыі, якія тут прысутнічаюць, падпішуць заяўку і перададуць у гарвыканкам. У наступны панядзелак. Дадатковы час, папярэдне гэта 12 гадзін, але мы яшчэ раз вам паведамім. Чаму праводзім гэтыя мерапрыемствы? Я думаю, тут тлумачыць дадаткова не патрэбна. Калі гаварыць адным сказам, то мы лічым, што дзяржава, ўлада мусіць змагацца з беспрацоўем, а не з беспрацоўнымі. Яна мусіць змагацца з тунеядствам ва ўладзе, якога больш, чым дастаткова, а не з грамадзянамі, якія насамрэч не з'яўляюцца тымі дармаедамі. Вот на гэтай час я перадаю сваё слово і іншым удзельнікам прэсавай канферэнцыі, калі ласка. І да, дзякую, спадар Анатоль. Адразу, напэўна, пытанне адкажу на пытанне, чаму атрымалася две акцыі. Першае, мы, безумоўна, запрашалі ад пачатку всех арганізацый, якія існуюць у Беларусі, і, как вы бачыце, большасць з іх прыняла ўдзел і зараз супольна працуюць. Мы, безумоўна, адкрытыя для ўсіх. Другое, ніякага супрацьстаяння паміж гэтымі акцыямі няма. Чым больш акцый по такой важнай тэме, безумоўна, тым лепш. Адзінае, што адзначу, што тут відавочна есть два просто розных фармата. Адзін фармат, ён больш радыкальны для тых людзей, напэўна, которые уже гатовыя выйсці на несанкцыянаваную акцыю ў цэнтр горада. Гэта добра, і хай такая акцыя будет. Наш фармат, ён для тых людзей, новых людзей, якія яшчэ не гатовы на такія радыкальныя дзеянні, але ўжо гатовыя адстойваць свае правы. Яны не згодны, што яны тунеядцы, і яны гатовыя заявіць пра гэта ў свой голас у горадзе Менску. Таму наша задача сапраўды максімальна зрабіць гэтую акцыю легальнай, максімальна гэту акцыю зрабіць бяспечнай для людзей, каб сапраўды людзі, на максімальная колькасць тых людзей магло прыйсці на гэтую акцыю і не баяцца, што будуць нейкія арышты, будуць нейкія штрафы, і мы менавіта сыходзячы з гэтага абіраем фармат, пра які казаў спадар Анатоль. Я асабіста буду і на той, і на той акцыі, тут ніякіх перашкодаў няма. І еще раз падкрэслю, каб тут няма ніякага супрацьстаяння, два розных фарматы акцыі, я думаю, гэта будет нават карысна. Дзякую. Ну, я хочу сказать, что мы хотим активно призвать людей проявлять свою солидарность в социальных сетях, значит, использовать, значит, хэштег там, «Я не тунеядец». А может быть, кто-то, если кто-то захочет поменять свои фотографии там, в социальных, там, Фейсбуке, ВКонтакте на вот такой, скажем, логотип. И, в принципе, я думаю, что нужно именно в социальных сетях очень активно людям показывать свою солидарность, которые выступают против этого закона. Дальше, я думаю, что после того, как мы проведем шествие, мы хотим призвать людей, чтобы они непосредственно уже в конце шествия, значит, бросили, скажем, вот этот вот то извещение, либо вот этот уведомление, либо вот эту вот, мягко говоря, бумажку, которую мы раздадим в начале акции, в контейнер. Это будет такой символический знак там, для власти о том, что вот непосредственно показать свое отношение к этому декрету и к этому, значит, вообще указу. Ну, это будет тоже акцией и где-то по зеленому, наверное, потому что все это мы потом утилизируем. И я думаю, что это тоже будет такой символический знак, как относиться к этому непосредственно декрету и фактически вот показать вот именно такую, завершить нашу эту акцию, наше шествие именно таким жестом. Акрамя сацыяльных сетак і акцыі ў горадзе Менску, прапануецца правесці, ўжо рыхтуюцца два мерапрыемствы ў рэгіёнах. У Магілёве ёсць аргкамітэт, які заснаваны мясцовай кааліцыяй. Людзі мясцовыя гатовыя і пачынаюць, і пачалі падрыхтоўку да свайго мерапрыемства 19 лютага. Такі самы аргкамітэт створаны ў Гомлі, і ідзе падрыхтоўка да мерапрыемства там. Ну, з боку, скажем так, цэнтральных структураў ёсць жаданне і ініцыятыва дапамагаць ім, дзеліцца вось ідэямі, напрацоўкамі, якія тут агучылі, і па арганізацыйнай часткі, і па крэатыўнай часткі, і проста прыехаць і падтрымаць. Таму рэгіянальныя акцыі — гэта яшчэ частка гэтай больш шырокай кампаніі па адстойванню правоў людзей. Яна будзе улічана і ў межах гэтага аргкамітэта. Да таго ж прапрацоўваюцца варыянты таго, што ёсць цэлы шэраг дробных гарадоў, дзе катастрафічная сітуацыя з працоўнымі месцамі, дзе агучана было на аргкамітэце проста шалёнае беспрацоўе, нізкая якасць, так нізкая прапанова на рынку працы і вялізная колькасць выпісаных вось гэтых павестак ці абвестак пра выплату штрафаў, і людзі не маюць сродкаў іх пагашаць. І разглядаецца варыянт, каб на гэтых вось, у гэтых стагнуючых рэгіёнах аказаць падтрымку людзям у арганізацыі таксама кампаніі, акцыі у супраць закона аб тунеядцах. Светлана Шклярская. Ну, я хочу адзначыць, што большасць людзей, якіх дзяржава абвінавачвае сёння ў тунеядстве, яны не лічаць сябе тунеядцамі. І як могуць, са свайго боку даказваюць гэта, што яны не з'яўляюцца тунеядцамі, таму што кожны дзе-то працуе, ці ў сельскай гаспадарцы, ці ў домашняй гаспадарцы, ці дзяцей выгадоўвае і так далей. Таму і мы лічым, што асноўным лозунгам павінны быць: «Я не тунеядец», «Мы не тунеядцы» і «Народ не тунеядец». Вот з такім падыходам ісці да гэтага. І людзі ведаюць, і мы таксама гэта падтрымаем, што гэты дэкрэт за нумарам 3, ён не адпавядае патрабаванням Канстытуцыі. Ну, напрыклад, толькі па папярэднім так, вывучэнням ён не адпавядае і супярэчыць дзевяці артыкулам сённяшняй Канстытуцыі. Канстытуцыі в рэдакцыі 1994 года і в Канстытуцыі в рэдакцыі 1996 года. Ну, наогул, калі весці размову пра дэкрэты і указы прэзідэнта, то я вельмі, вельмі затрудняюся назваць які-небудзь дэкрэт ці указ, які бы поўнасцю адпавядаў Канстытуцыі. Все равно яны нешта парушаюць, самі для сябе рабілі Канстытуцыю і гэта не выконваюць, што есть. І народ у праве прапанаваць, каб Канстытуцыя выконвалася. Асноўнае, у артыкуле 41 Канстытуцыі записано, што ніхто не абавязаны працаваць і нікога нельга прыцягнуць да прымусовай працы. Там есть толькі две высновы, што да прымусовай працы могуць быць прыцягнутыя грамадзяне, калі ў краіне аб'яўлена, абвешчана надзвычайнае становішча. Гэта раз, чаго ў нас, дзякуй Богу, няма. І другое, гэта па рашэнню суда, уступіўшага ў законную сілу. І гэта таксама адносна тых людзей, якіх абзываюць тунеядцамі і патрабуюць ад іх нейкія платы, у Канстытуцыі няма. Гэта ўсё не адпавядае Канстытуцыі. Таму мы і прапаноўваем правесці гэты марш, ну, спакойны, мірны, але ў дзень Канстытуцыі, 15 сакавіка. Дзякую. Хотелось заострить внимание, что марш нетунеядцев, он касается сегодня каждого гражданина Республики Беларусь. И об этом мы заявили еще на прошлой неделе вместе с независимым профсоюзом РЭП, когда электронную петицию, и призвали подписываться всех людей. Почему? Потому что 2017 год нам грозит еще сокращением рабочих мест. К примеру, уже сегодня мы знаем, по нашей статистике, 440 тысяч разослано по всей Беларуси и только более 100 тысяч по Минску вот этих извещений. Уже есть плохая, плачевная статистика, это два самоубийства, связано именно с этим решением. За 2 месяца нашей работы вместе, вот как юристы с РЭПом, мы посчитали более 12 тысяч обращений, из них 90% обжалуют. Люди, как нам сказали, направляют жалобы налоговым. И мы видим, что люди готовы к протесту, но немножко побаиваются. И поэтому сегодня день, почему эту приурочили к Дню Конституции, ну, это тот главный закон, по которому должно общество жить. И народ должен определять. И сегодня, да, я скажу, что очень низкий процент, кто платит этот налог. И с сегодняшнего года, я обращаюсь к журналистам, с сегодняшнего года уже надо писать не 200 долларов, а 400 долларов. Объясняю почему, потому что в этом году людям придется уже заплатить около 400 долларов. Дважды. Дважды. Сейчас, вы видите, декрет затянулся. Люди должны были эти 200 долларов в прошлом году оплатить, но он затянулся. И вот кто обжалует, скорее всего, будут июнь, июль переноситься, а уже осенью надо платить за 2016. Поэтому нагрузка очень будет тяжелая на народ. И люди спрашивали про протестное настроение, как действовать. Поэтому марш, в принципе, это идет не от демократических сил, как бы мы только организаторы. Это идет от нетунеядцев. О, да. Гражданская компания «Наш дом» этот декрет воспринимает весьма, значит, негативно. И по той простой причине, что это покушение на подрастающее поколение, на детей. В принципе, ребенок это до 18 лет, и он является иждивенцем. Ну, за исключением очень малого количества, которые там, скажем так, начинают работать в 16-17 лет и так далее. Да? И, извините, но иждивенцев родители должны содержать. В том числе присылают эти извещения даже мамочкам, у которых вообще малолетние, несовершеннолетние дети. Вот. Сегодня же что получается? Что даже в детский садик ребенка отдать нельзя, потому что тут же становится тунеядкой. Вот. Поэтому мы сразу же приняли активное участие в организации этой акции, будем ее дальше поддерживать и осуществлять, потому что дети – это святое, и для нас, это для нашей компании это, ну, очень такой важный аспект нашей деятельности, нашей борьбы за народ. Дзякуем. Калі ласка, пытанні. Ёсць пытанні? Ёсць. А озвучьте, калі ласка, фармат акцыі гэтай. Што гэта было? Можа, я запаздаў? Калі ласка, дадаткова, мы гаворым пра маршы нетунеядцаў. 19 Магілёў, Гомель, 15 сакавіка Менск з падачай афіцыйнай заяўкі. Заяўка ў Менску будзе пададзена ў панядзелак, наступны панядзелак, а 12 гадзіне дадаткова дадзім інфармацыю. Фармат гэта збор, гэта дэманстрацыя. Дэманстрацыя — это значыць з магчымасцю мець нейкія плакаты. І завяршаецца дзеянне, тое, што сказаў адзін з лідараў зялёных, сімвалічным такім сметнік, у які мы прапануем тым, хто прыйдзе, вот тыя ўведамленні, якія яны атрымалі з падаткавай інспекцыі, вот это як сімвалічнае завяршэнне. Таму гэта месца, аб гэтым таксама ўжо гаварылі нашы калегі, наша галоўная задача — новыя людзі, бяспека і адказнасць. Гэта азначае, што прынята рашэнне: збор каля Акадэміі навук і рухацца на бок Бангалора. Чаму это рашэнне? Гэта рашэнне ўжо, гэты маршрут улады давалі дазвол. Улады давалі дазвол. Мы на гэта робім асноўную стаўку. І улічваючы, што мы хацелі прыцягнуць новых людзей, мы идем вот на такі фармат. Дзень Волі будзе, там іншы фармат, там іншая катэгорыя людзей, але вот тут мы якраз гэты мягкі варыянт і пойдзем максімальна вот насустрач усім патрабаванням, нават калі мы у душы з імі не згодныя ад уладаў, мы гэта вырашылі выканаць. Это думка, рашэнне аргкамітэта. Прабачце, у Гомелі, Магілёве 19 лютага. Лютага, 19 лютага. І 15. 15 сакавіка. І мы яшчэ, відаць, не ставім кропку па рэгіёнах. Вот мы прынялі рашэнне, што ініцыятыва мусіць ісці адтуль. Мы не хацелі б даваць дырэктывы там партыйныя ці ад нашых арганізацый, што вы абавязкова мусіце гэта зрабіць. Калі будзе воля і жаданне ў рэгіёнах рэгіянальным лідарам, актывістам і тым людзям, якія далучыліся сёння да агульнай кампаніі супрацьстаяння гэтаму дэкрэту, то окей, мы тады працуем з гэтым рэгіёнам. Вот два рэгіёны вызначыліся. Але такая праца можа быць і працягнута, можа яшчэ і Віцебск адгукнуцца там, і Ворша, і Бабруйск, і іншыя рэгіёны. Вы казалі пра малыя гарады, дзе зусім няма працы, а беспрацоўе расце. Вось якія гэта населеныя пункты і што вы плануеце? Я размаўляў з прадстаўніцай з Наваполацка, і мне даводзілі, якая там сітуацыя па колькасці разасланых гэтых абвестак і колькі сплачана на гэты момант. Там сапраўды вельмі нізкі адсотак гэтых выплатаў і вялізная колькасць гэтых разасланых, там тысячамі вымяряецца. Пан Анатолій распавядаў пра сітуацыю, по-моему, в Ашмянах, да? Ці... Шчучин, Шчучин. Шчучин, дзе тая самая сітуацыя, дзе катастрафічна много гэтых разаслана тысячи. 1800. 1800 разасланых гэтых абвестак, людзі не маюць сродкаў, каб кампенсаваць гэта ўсё, а на рынку працы выставлена, по-моему, 400 працоўных месцаў, якія збольшага прадстаўляюць сабой гэта, ну, работы па уборке вуліцы, нейкіх там тэрыторый, і гэта не месца ўладкавання, гэта просто нейкая такая бесплатная часовая праца. Таму сітуацыя катастрафічная выглядае для такіх рэгіёнаў, і я думаю, што гэта вельмі важна звярнуцца туды да нашых актывістаў, да мясцовасці, каб яны маглі ведаць, што ў іх ёсць падтрымка, калі будзе ініцыятыва арганізавацца акцыі пратэста. Ну, таксама гэта і прававая дапамога. Тут ужо казалі, ёсць юрысты, якія прапрацавалі, якія дзеянні трэба прадпрымаць чалавеку, які не хоча плаціць, які не хоча плаціць гэты налог. Безумоўна, калі чалавек будзе звяртацца да нас, да прадстаўнікоў нашых арганізацый в рэгіёнах, мы гэту прававую дапамогу будзем ім аказваць. Ну і таксама, яшчэ раз скажу, для тых рэгіёнаў, дзе гатовы арганізоўваць акцыі пратэста вулічныя. Трэба паказваць, калі людзі гатовы і хацят бараніць свае правы, трэба дапамагчы ім гэта зрабіць. Мы будзем гэта рабіць. Я бы даже, знаете, что поменял, то как правозащитник, и заметил, что у людей поменялось сознание. За эти полгода люди полностью изменились, и даже у тех, у кого есть деньги, я встречался с людьми богатыми, они не хотят платить за своих жен, которые домохозяйка. Почему? Потому что первый вопрос непонятен, за что платить деньги. Вот это первый. И если говорить про регионы, поверьте, в Минске сегодня тоже напряженка с рабочими местами. К примеру, биржа труда рассылает на работу, вот свежие людям дает. Люди приходят, а им говорят: вы знаете, вы нам не подходите, ну, находят повод. А почему тогда рассылаете? Потому что есть сверху приказ показывать рабочие места. То есть для фирм многие не нужны эти сейчас рабочие места. Сегодня на охранника одной, не буду говорить структуры, 40 человек с высшим образованием стоит. На простого охранника автостоянки 40 человек, из них 80% с высшим образованием мужчины старше 40 лет. Вот о чем можно говорить в Минске. Геннадий Каловский. Я адразу хачу сказаць, што акцый многа не бывае, калі яны добра падрыхтаваны. Зараз прафсаюз робіць вялікую працу. І сёння зобрана 13,5 тысяч подпісаў толькі ў электронным варыянце. І 3000 заўтра будзем канкрэтна ведаць, якія яны на лістах падпісаліся. Ідуць валанцёры. І мы будзем звяртацца зараз пра Фэйсбук, нам не хапае людзей, каб сабраць подпісы. Пры опросе подпісаў мы людзей запытваем, ці згодны яны ў акцыі ісці, якая будзе дазвол на яе, ці не будзе дазволу. І хачу сказаць шчыра, што мы таксама накіравалі лісты нашым калегам, што давайце скаардынуем сваю дзейнасць. Ну, на адказ мы бачылі тое, што арганізаваны аргкамітэт па правядзенню шэсця. Ну, дзякуй Богу, хай будзе гэта. Толькі мне пытанне, якім чынам вы будзеце валодаць механізмам, колькі людзей гатовы сёння выйсці. На тую ці іншую акцыю. Ну, можа, гэта ўжо да гэтага часу нешта зменіцца, нешта будзе. Таму мы эту сваю працу будзем працягваць. Мы месяц далі на збор подпісаў. 1 лютага будзе адпраўлены і варыянты электронныя, і падпісныя лісты, першая частка. Колькі там тысяч сабярэцца, мы будзем это ведаць. Будем это працаваць далей, і 31 снежня, то есть студзеня, у нас будзе вялікі такі хурал з профактывістаў з розных рэгіёнаў. Мы зараз працуем у 28 раёнах і 8 абласных цэнтрах. Што рабіць далей? Якім чынам? Мы планавалі, што мы, калі будзем рабіць акцыі, то будзем рабіць акцыі адначасова ў Менску і ў тых гарадах, дзе будуць зобраны досыць подпісаў, щоб акцыя не правалілася такім чынам. Мы такім шляхам і пойдзем, мы нікому не будзем супярэчыць. Дзякуй Богу, што ёсць актывісты, но хочу адразу сказаць, это вам не так скінуць такую паперу ў сметнік, это добрая акцыя. Але ж далучыцца да збору подпісаў і папрацаваць сваімі людзьмі, гэта канкрэтная праца, канкрэтная праца. І зараз вы тут валантэры, я зайшоў, зранку ідуць і бяруць гэты падпісныя лісты, дзякуй Богу, і мінчукі пашлі. Это мне больш радуе, што пашлі мінчукі в этом плане. Таму будзем рабіць агульную працу, а як яно пойдзе на самай справе. І самае галоўнае, калі мы не зможам гэты дэкрэт адмяніць, то мы павінны зрабіць все, чтобы ён не працаваў. І у нас ёсць зараз такая інфармацыя, што Лагойская падатковая інспекцыя зараз у шоку, яна 30 атрымала гэтых скарг, якія мы разам выпрацавалі, і я не ведаю, што рабіць з гэтымі скаргамі. І гэтых скарг будзе не десяткі, яны будуць тысячы у падатковых інспекцыях. Пабачым, што яны з гэтым будуць рабіць далей. І самае галоўнае, я скажу зараз, знаходзіць гэтых нефармальных лідараў у рэгіёнах, якія змаглі б взять на сябе адказнасць і дапамагчы грамадзянам в этой обстановцы быць разам. Мне все. Дзякую. Дзякуй, Геннадзь. Я б таксама падтрымаў бы пасыл, асабліва. Скажу шчыра, мне не вельмі падабаецца, што будзе у адным рэгіёне некалькі маршаў, так? Каб яны былі ў десятках рэгіёнах, гэта значна лепш. Але што датычыць збору подпісаў, мы таксама вельмі актыўна уцягнуты ў гэтую працу. Я сам асабіста двойчы выходзіў да Камароўкі, апошні раз учора, і магу толькі пацвердзіць, што ні па аднаму пытанню рэфлексія людзей не была такой адкрытай, неабыякавай і шчырай. Вот першы раз мы за гадзіну сабралі 148 подпісаў, учора 220 подпісаў. Это пры тым, што літаральна адзінкі тыя, хто выступаюць у падтрымку дэкрэта. І насамрэч я таксама пацвярджаю, што тут вялікі плюс ёсць, што з'яўляюцца новыя людзі, якія на сённяшні дзень не інтэграваны ні ў палітычныя арганізацыі, ні ў грамадскія арганізацыі, і гэта наш ёсць шанец. Таму аргкамітэт якраз і скіраваў сваю дзейнасць на тое, каб далучыць новых людзей. Што з гэта атрымаецца, паглядзім. Мы будзем выкарыстоўваць таксама і мандат Ганны Канапацкай, таму што гэта пытанне ўключана ў парадак дня Палаты прадстаўнікоў. Гэта не азначае, калі нехта гаворыць, што вот ого-го і ў лютым усё зачыніцца. Гэта пытанне будзе яшчэ як мінімум на працягу, ну, вот гэтага года быць вельмі важкім і адчувальным. Вы ведаеце, што ў Магілёве пачата такая кампанія, ну, спачатку дабіцца нейкай рэфлексіі ад так званых дэпутатаў, як яны адносяцца да гэтага пытання. І ў Магілёве вот яны атрымалі на рукі адказ, ён негатыўны, гэтыя так званыя дэпутаты кажуць, што тут няма праблемы. І зараз пачынаецца ініцыятыва працэдуры адазваць так званага дэпутата. Мы на аргкамітэце гэта разглядалі, тут ёсць таксама станоўчае такое рашэнне, мы будзем выкарыстоўваць нашых рэгіянальных актывістаў, каб яны такую працу з дэпутатамі правялі. Перад тым, як у Палаце прадстаўнікоў будзе разглядацца гэтае пытанне, каб прыдаць сілу закона гэтаму дэкрэту, вот тады выкарыстаць і мандат Ганны Канапацкай, і подпісы, і ціск на дэпутатаў. Так што працы насамрэч вельмі шмат. Аргкамітэт абсалютна адкрыты для супрацы з усімі. Я ведаю, што ў многіх рэгіёнах там, напрыклад, і нашы актывісты разам з рэпам працуюць. Ну, пытанне ў тым, што нас мала вот на сённяшні дзень. Вот, каб было больш. І А вось ты подпісы, якія збіраеце, там ёсць адрэсы ці проста подпісы? Абавязкова. Мы якраз, у нас абавязкова адрэс, абавязкова тэлефон. Нам патрэбна захаваць камунікацыю з гэтымі людзьмі. Няма просто Карысці бумажцы просто з подпісам. Еще такой вопрос. Существует сам страх среди людей, потому что на отделениях связи скопилось очень много, и люди просто не забирают. Так вот, что им делать? Забирать все это? Или пускай там остаются эти уведомления? Ну, аргкамітэт кажа, вот добавить, аргкамітэт кажа одно слово: не платить. Да, я А скажу, далей? Что большая ошибка граждан, что декрет очень жестко сделал. Забираешь ты или не забираешь, 10 дней проходит, считается, что государство тебя уведомило. Поэтому идет 30 дней, тебе или надо обжаловать, или платить. Поэтому наша позиция: не платить, а обжаловать. Вот то, что мы с рэпом Ну, забрать сделали. Нужно, необходимо. Есть на сайте Працабай, там есть у нас образцы документов. Зайдите, и в прокуратуру обжаловать, и в налоговую обжаловать. И я вам скажу, что уже не только 30, уже сотнями. Это я Балагойскому. Сотнями. Я знаю, что Минск сегодня та же проблема. У нас Сегодня на отделении попасть. 200 лежит. Да. Сегодня, я не знаю, в каком районе мне звонили, чтобы попасть к налоговику, в коридоре создана специальная очередь, они уже знают, кто тунеядцы, и уже туда, и говорят, настолько сложности пройти. Сегодня же налоговый, знаете, сдает годовые отчеты. Вот в чем. И плюс еще, вот даже по Минску 100 тысяч. Вы представляете, обработать как это все сложно. Да, наша галоўны заклік, наш галоўны, сапраўды, не плаціць. Чым больш людзей не заплаціць гэты налог, тым сапраўды больш шансаў, што гэты налог будзе адменены. Таму што сапраўды тым самым яны не смогуць супрацьстаяць такой колькасці людзей, которые просто не будуць плаціць. Таму просто галоўны заклік: не плаціць. Тады сапраўды будзе магчымасць гэты закон адменіць. А может, тут на все рассчитано, кто заплатил, тот заплатил? Ну так. Па-першае, калі падана скарга, ну, на іх і прапановы, то яна прыпыняе срок уплаты гэта штрафу, так сказать. Яны павінны разбірацца, разгледзець гэту скаргу. І тэрмін падоўжваецца. І людзі за гэта не несуць адказнасць. Таму трэба, хто ўзяў, атрымаў гэта паведамленне, трэба яго абскардзіць. На якой падставе? У кожнай падставы будуць свае, таму што ў аднаго адны, другі другія. Што тычыцца подпісаў, то наша сацыял-дэмакратычная партыя «Грамада» таксама збірае партыі подпісы ўжо даўно. Узначаліў это Борисов Игорь в Могилеве. Сколько вы собрали? Я не могу вам сказать. 10 тысяч, да, передали, более 10 тысяч. Ну, больше 10 Парламент. Тысяч, да. Там шмат собирали. Мы давно збіраем эти подписи и сами пачалі и збіраем. Лічым, что это справа патрэбная. И знаете, журналисты, обязательно сделайте. Сейчас звонят очень много матерей, которые воспитывают детей до 7 лет. И вы знаете, что был декрет номер первый в этом году и поставил в такие сложные ситуации многих женщин. То есть с 2017 года только те женщины, которые с 3 лет до 7 отдадут детский сад, они будут считаться тунеядками. Только с 2017, не за 2015, не за 2016, потому что сейчас нас тоже очень много беспокоит. Вот такие были изменения. Не как мы рассчитывали, до 10 лет, как минимум, и власть сказала в декабре, а еще ухудшила положение матерей. Так что вот это обязательно. С 2017 года от 3 до 7 лет, у кого в детских садах будут дети, они признаются тоже, домохозяйки, тунеядками. Калі ласка, пытанні. Пытанняў няма. Дзякую журналістам. Так, вот яшчэ раз просьба правильно писать: марш не тунеядцаў. Ну, та, да. Голас за кадра, это вельмі важны. Марш не дармаедаў, марш не тунеядцаў, в залежнасці ад версіі, якую мы робім. Дзякую і журналістам, робім аднолькавую одну справу. Дзякую. Дзякую. Ну что, дзякую, калегі. Я думаю, нормально мы. Значит, мы, да, як і дамаўляліся, мы вышлем сёння-заўтра. Заявку. Ну, заявники, да. Я нагадаю, што гэта была прэсавая канферэнцыя лідару шэрагу палітычных партый, грамадскіх арганізацый аб правядзенні ў Мінску акцыі пратэсту супраць прэзідэнцкага дэкрэту аб дармаедстве. Яшчэ некалькі словаў. Уже адключыў? Так нас вітацца ж надо. Массы рассержены. Два слоўца яшчэ, калі ласка, добра? Два слоўца, два слоўца яшчэ. Назваць. Я з Белсатам зараз мяне Я вас выцягнулі. умоляю. А потым. Прямой эфир, прямой эфир, два слова. Ну давайте тогда. Денис, иди ты до их. Да. Я нагадаю, што толькі што закончылася прэсавая канферэнцыя, якую праводзілі лідары палітычных партый аб правядзенні ў Мінску акцыі пратэсту супраць прэзідэнцкага дэкрэту аб дармаедстве. Побач са мной Анатоль Лябедзька, лідар Аб'яднанай грамадзянскай партыі. Колькі слова от выніковых слоў і хто менавіта прымаў удзел у гэтай канферэнцыі, лідары якіх партый, арганізацый? Дзевяць арганізацый увайшлі ў аргкамітэт. Гэта акрамя трох правацэнтрысцкіх арганізацый: Аб'яднаная грамадзянская партыя, БХД і Рух за свабоду, яшчэ і нашы калегі з левага флангу, гэта «Справядлівы свет», аргкамітэты па стварэнню жаночай партыі «Надзея», партыі працы, сацыял-дэмакраты, «Вештарт», партыя зялёных, а таксама ініцыятывы «Наш дом». Я так разумею вот з этой прэсавай канферэнцыі, што вельмі многія палітычныя партыі, арганізацыі незалежна адна ад другой распачалі збор гэтых подпісаў. Ці магчыма, што гэта будзе нейк аб'яднана ў нейкую адну сілу, каб она мела масавасць нейкую? Тут праблема якраз у тым, што пакуль яшчэ не ўсе ў гэта заангажаваны, а калі заангажаваны, то не вельмі інтэнсіўна. Для мяне праблема не ў тым, што вот у нядзелю АГП збірала там подпісы каля Камароўскага рынка, а што там не стаяла 9 ініцыятыўных груп, якія б гэта рабілі. Таму, што датычыць збора подпісаў, то як мага больш. І для нас гэта вельмі практычнае пытанне. Мы імкнемся атрымаць дадзены гэтых людзей і з імі мець устойлівыя камунікацыі. Калі нешта потым ладзіць, каб, ну, просто да іх звяртацца, вось дзеля чаго. Другое гэта, калі Ганна Канапацкая будзе выступаць падчас дыскусіі ў палаце прадстаўнікоў па гэтаму дэкрэту, якая будзе, то было б добра, каб яна апіралася не толькі на сваю пазіцыю, пазіцыю Аб'яднанай грамадзянскай партыі, а на канкрэтныя тысячы і тысячы людзей, якія паставілі свой подпіс. Ці магчыма, што будуць аб'яднаны высілкі вот, створанага аргкамітэту і Кангрэсу дэмакратычных сіл, які абвесціў таксама пра правядзенне акцыі? Ну, мы заўсёды скіраваны на супрацоўніцтва, і я скажу абсалютна шчыра, што запрашэнне да аргкамітэта, калі ён яшчэ не быў створаны, было разаслана ўсім ліку, тым і ліку і прадстаўнікам кангрэса. Ну, далей кожны вырашае сам са сабе. Можа, насамрэч, што калі ёсць больш радыкальны падыход і той, які прад'яўляе аргкамітэт, я не знаю, наколькі это можна было спалучыць, калі адны людзі будуць катэгарычна, што не падаваць заяўкі, там, ісці ў цэнтр. Можа, тут і няма кампрамісу, можа, тады і трэба праводзіць для больш радыкальных і для тых, хто ўсё ж такі хацеў мець нейкія гарантыі бяспекі. Я думаю, тут для нас галоўна не шумануць у цэнтры горада там некалькімі сотнямі людзей, а ўсё ж такі паспрабаваць далучыць да, я лічу, вельмі важкай справы як мага больш людзей. Я, ведаеце, чым заняўся, чым раней не занимаўся ніколі? Я кожны дзень адказваю прыкладна там на 8-12 пісьмаў. І гэта пісьма не актывістаў Аб'яднанай грамадзянскай партыі. Гэта тыя, якія в асноўным у Аднакласніках зразумелі, што мы па гэтаму пытанню нешта робім, і вот яны альбо кансультуюцца, што ім рабіць, дзе далучыцца, дзе паставіць подпіс кожны дзень. І, ну, такого не было раней ніколі. Спадзяванне ёсць? Пад ляжачы камень вада не цячэ. Трэба паспрабаваць, таму што непрымальне гэтага дэкрэта вельмі моцнае. Вот у мяне галасаванне, я называю яго народным галасаваннем, таму што за 5 дзён прагаласавала 45 тысяч чалавек. За яны дэкрэт ці супраць. Дык вот, гэтых 45 тысяч 44 супраць. Это вот і ёсць рэальная сацыялогія ў грамадстве па гэтаму пытанню. Уладзе просто трэба задумацца. Я думаю, калі б яна калі сябруе яна з розумам, то трэба зрабіць крок назад і прызнаць, што рашэнне было неправільным і тупіковым. Дзякуй вялікі, дзякуй. Я нагадаю, што толькі што закончылася прэсавая канферэнцыя, якую правялі з шэрагу лідараў палітычных партый, грамадскіх арганізацый, якія запланавалі на 15 сакавіка ў Менску акцыю пратэсту супраць адмену прэзідэнцкага дэкрэту аб дармаедстве. Гэтая праца, можна сказаць, распачынаецца. Зараз ідзе збор подпісаў у рэгіёнах краіны пад петыцыі супраць гэтага дэкрэту за яго адмену. І таму, калі ласка, далучайцеся да Радыё. Свабода, глядзіце нашы відэатрансляцыі, чытайце наш інтэрнэт-сайт, нашы сацыяльныя сеткі, дзе будзе падавацца гэта інфармацыя, як праходзіць падрыхтоўка да акцыі, пры магчымых зменах таксама, дзе, як яна можа быць адбывацца. І, калі ласка, да наступных сустрэч.